30 гадоў таму ў Крамлі тады яшчэ легітымны Лукашенко падпісаў пагадненне з Ельцыным аб стварэнні супольнасці, а потым і саюзу Беларусі і Расіі. Тады ён марыў заняць месца Барыса Мікалаевича. Але расійскія эліты не далі гэтаму адбыцца. Гісторыя была амаль галівудская. За гэтыя гады некаторыя пагадненні былі зрэалізаваны. Мяжа празрыстая, беларусы могуць перабываць на тэрыторыі Расіі без візаў, вучыцца, працаваць. Але ці ёсць нешта яшчэ? Усе 30 гадоў, як толькі заходзіць размова пра рэальную інтэграцыю, пра тое, што трэба хоць крыху падзяліцца сваёй уладай у Беларусі, Лукашенко паводзіць сябе як гераіня Джуліі Робертс, збеглая невеста. Ці, як цяпер кажуць, як талерачніца ў дрэнным сэнсе. І жаніх ужо пастарэў. І, здавалася б, зразумеў, што ніхто не збіраецца ні роумінг касаваць, ні надаваць расійскім кампаніям тыя ж правы, што і беларускім. Тут, у нас. Ну, паспрабуйце прадаць беларускім каўгасам камбайн Россельмаш. Вам нічога не ўдасся. Я ўжо не кажу пра адзіную валюту. Еўрапейскі звяз ішоў да яе менш за 10 гадоў. А мы ў гэтым пытанні там, дзе былі 30 гадоў таму. Ну і вядома, роумінг, які так і не быў скасаваны. Нягледзячы на ўсю глыбіню і шырыню нашай інтэграцыі. Бюджэт саюзнай дзяржавы ў гэтым годзе $100 мільёнаў. Бюджэт еўрапейскага звязу 200, але не мільёнаў, а мільярдаў. Ніякай саюзнай дзяржавы не існуе. Але мы фактычна ў становішчы каланіяльнай залежнасці. Расія для нас 2/3 экспарту, 2/3 замежных інвестыцыяў і 2/3 вонкавых даўгоў. І калі вам захочацца са мною паспрачацца, узгадайце, колькі расійскіх сцягоў было 2 красавіка ў Менску, і паспрабуйце знайсці беларускі у Маскве. І праўда, навошта ў метраполі вешаць сцягі адной з калоніяў? Ну так. Хаця вось самыя расіяне, ну тыя, што не ў Крамлі, як быццам збіраюцца ў Беларусь. Не на 2-3 дні Берасцейскую крэпасць паглядзець, пасядзець на Забіцкай і нешта купіць у Зара, а назаўсёды. Беларусь актыўна абмяркоўваецца ў іхных сацыяльных сетках, як месца для рэлакацыі, пераезд. І вось ужо эксперт рынку нерухомасці Менску паведамляе, што ў сакавіку расіяне здзейснілі 10% угодаў з нерухомасцю, а раней было не больш за 3%. Рост у 3 разы. Гэта не жарт. Як вы, гатовыя прымаць? Ну, вось гэтых самых, з трыкалорам, з шаманам, з Пуціным. У мяне ёсць простае тэставае пытанне для такіх расейцаў. Ці прызнаюць яны, што межы Расіі – гэта межы, замацаваныя ў 1991 годзе? Калі так, ёсць пра што з імі пагаварыць. А калі не, гэта азначае, што яны не прызнаюць незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Вось так, проста. І ні ў адной еўрапейскай краіне ім, вядома, не далі б магчымасці жыць, працаваць, набываць нерухомасць з такімі поглядамі. Ці ёсць каму задаць такое нескладанае пытанне ў Беларусі?